Ведаеце, я таксама вельмі люблю мемы з гэтымі упоратымі канямі, з гэтымі кролікамі, якія забіваюць людзей і гэтак далей. Гэта мой улюбёны пласт сярэднявечнага мастацтва. Але мне здаецца, што гэта стварае ў людзей вельмі хібнае ўяўленне, а што такое на самой справе было сярэднявечнае мастацтва. Перш за ўсё, адкуль бяруцца ўсе гэтыя зайцы-забойцы і гэтак далей. Гэта бярэцца з манускрыпту. Манускрыпты недзе да 14 стагоддзя умоўна ствараюць амаль выключна манахі. Гэта толькі адна з задачаў, якую манах выконваў за дзень. Яму трэба было парубаць дровы і намаляваць нешта ў манускрыпце. Гэта прыклад аднаго парадку задачы для гэтага чалавека. Ён не прафесіянал. Часам ён ствараў гэтыя малюнкі спецыяльна такімі смешнымі, бо ён хацеў, каб былі смешнымі гэтыя малюнкі. Такой катэгорыі, як і выяўленчае мастацтва, то бок проста карціна, і увогуле падзел жывапісу і скульптуры ў іх не існавала. Менавіта дойліды, штукатуры і скульптары стваралі нешта, што мы б назвалі мастацтвам, а не падзялялі яны маляванне, напрыклад, і скульптуру менавіта таму, што і так усе скульптуры былі памаляваны. Штукатур умее намаляваць нешта. Ён не падзяляе гэтыя дзве прафесіі. І вось калі вы глядзіце на сярэднявечныя скульптуры, вы бачыце, што ўсё стае адразу весялей трошкі. Яны ўсё яшчэ могуць быць дзіўнаватымі, але тут таксама трэба разумець, у гэтых людзей не было імкнення перадаць рэчаіснасць. Галоўная мэта чалавека, які гэта стварае, это проста перадаць вобраз, перадаць рад нейкі. Бо перш за ўсё гэта ўмяшчаецца ў касцёле або ў хаце багатага чалавека, дзеля таго, каб выконваць функцыю. Яно павінна ўзбуджаць у чалавека асацыяцыі. Яно тут не дзеля таго, каб вы проста хадзілі па галерэі і глядзелі на гэта. Вы заўжды павінны ўспрымаць тое, што яны стваралі, у кантэксце функцыянальнай ролі аб'екту і ў кантэксце прасторы, у якой гэта будзе ўмешчанае, бо у сярэднявеччы няма мастацтва зарадзі мастацтва. Такой катэгорыі, як мастацтва, не існуе. Існуе менавіта імкненне зрабіць прыгожым функцыянальны аб'ект як частку, напрыклад, інтэр'еру.